Звыклыя нам біялагічныя і камп'ютарныя вірусы распаўсюджваюцца з адной прычыны, бо існуюць механізмы для капіравання і распаўсюду віруса. Для біялагічных вірусаў гэта вузавыя ядры, а для камп'ютарных, уласна, самі камп'ютары ці серверы. Але акрамя біялагічных і камп'ютарных вірусаў ёсць яшчэ вірусы нашага мозгу, нашага мыслення. Мы надзяляем ім мала ўвагі ў той час, як яны кардынальна вызначаюць нашы ўчынкі і паводзіны. Існаванне вірусаў мыслення, правільней іх было б называць ментальнымі вірусамі, гэта непазбежная з'ява. Непазбежна яе робіць уласцівасць чалавечай псіхікі. Мы запраграмаваныя на тое, каб інтэнсіўна засвойваць карысную інфармацыю. Але засвойваючы яе, вельмі складана адкідаць інфармацыю шкодную і небяспечную. Асабліва цяжка гэта даецца дзецям. Уявіце, вам усяго толькі 1 год, і вы навучаецеся асновам сваёй роднай мовы. Гэта значыць, цягам некалькіх гадоў вам належыць засвоіць багаты слоўнік гутарковай мовы, найскладанейшыя правілы сінтаксісу і семантыкі. Адзін спосаб эфектыўнай перадачы ведаў – гэта перанос іх у наш розум ад розуму дарослых людзей. І для гэтага мы павінны ім цалкам давяраць. Гэта ж з'яўляецца прычынай, чаму дзеці максімальна адкрытыя для ментальных інфекцый, як хворыя на імунадэфіцыт. Як я казаў, ужо для паспяховага распаўсюду віруса трэба, каб ягоны носьбіт валодаў 2 якасцямі. Першая – гэта гатоўнасць успрымаць інфармацыю, а другая – гатоўнасць падпарадкавацца інструкцыям, якія ўключаныя ў гэтую інфармацыю. Як толькі вірус усталюе кантроль над клеткай і яе асяроддзе падыходзіць да таго, каб вірус пачаў ствараць уласныя копіі, рэплікацыя адбываецца хутка, даючы пачатак мільёнам новых вірусаў. Чалавечы мозг, як дуплікатар, безумоўна, саступае камп'ютару і клетцы ў дакладнасці, але ён таксама неблагі ў гэтым. Той факт, што дзеці часцей прымаюць рэлігію, перакананні сваіх бацькоў, чым якую-кольвек іншую, красамоўна пра гэта сведчыць. Так і дарослыя, яны ўспрымаюць інфармацыю праз тэлевізар ці ад лідараў і пачынаюць яе распаўсюджваць. Як прыклад пераймання ўзораў паводзінаў, падобны да эпідэміі, гэта папулярныя цацкі накшталт спіннера, якія запоўнілі школы ў імгненне вока. Больш за тое, яны пераскоквалі з адной школы ў іншую, і гэты працэс нічым не адрозны ад эпідэміі грыпа. Тое ж самае з дарослымі. Памятаеце, была папулярная ідэя перад выбарамі, што, маўляў, коней на пераправе не мяняюць. Альбо гэты ўжо накраўся, то і нам дасць пажыць. А новая ўлада будзе па-новаму красці. Такія вірусныя наратывы прадумваюцца тэхнолагамі і запускаюцца ў масы. Ментальны вірус – гэта ідэя. Найбольш прывабныя ідэі становяцца шматлікімі, а ідэі, якія ўзмацняюць адна адну, будуць збірацца ў каманды. Так жа гэта робяць і гены. Гэтыя каманды ператвараюцца ў сувакупнасці, якія дастаткова стабільныя, каб атрымаць агульную назву. Напрыклад, нацызм альбо вудаізм. Чалавечы мозг – цудоўны носьбіт для паразітычных ідэяў, якія распаўсюджваюцца самі па сабе і спараджаюць інфармацыйныя інфекцыі. Як і любыя іншыя, вірусы мозга пачынаюць быць незаўважнымі для сваіх ахвяр. Калі вы зараджаныя адным з іх, хутчэй за ўсё вы не ведаеце пра гэта. І больш за тое будзеце гнеўна адмаўляць саму такую магчымасць. І тут узнікае пытанне, калі вірус такі незаўважны для мозга, то як жа гэтаму самому мозгу яго выявіць? Трэба шукаць сімптомы. А пра іх гаворка пойдзе ў нашым наступным выпуску. Да сустрэчы!